Янкі Лучыны. Вось ён, наш паэт-дэмакрат, 19 стагоддзя, чалавек, які пісаў вершы на беларускай, рускай, польскай мовах. Увогуле быў вельмі цікавы чалавек. Сказалі людзі, я тут пакуль папку пераварочваю з ілюстрацыямі. Сёння б сказалі, што ён займаўся стендапам, што ён займаўся рэцэнзіямі вось на спектаклі. Быў, карацей кажучы, вельмі цікавым чалавекам. Мне аднойчы яшчэ такі цікавы выпадак быў у жыцці. У фейсбуку знайшоў вось такую карцінку, і потым апынулася, што гэта ягоныя бацькі. Вось тут бацька пахаваны Люцыян, і вось тут вось маці Антаніна. Крыж у бацькі сапраўдна стары, да? А вось у мамы уже такая сучасная, толькі абрыса магілы, як у самога паэта. А вось брат Антоні і сястра Антаніна таксама яшчэ захаваліся, тут арыгінальныя помнічкі. Сястра у Янкі Лучына памірае, на жаль, калі яму было ўсяго толькі 24 гады. Вось, і пра яе напіша такую вельмі кранальную паэму. Сам жа, калі памрэ, 1897 годзе, ён быў малады, ён радзіўся ў 1851. Вось, ужо пасля яго смерці браты Луцкевічы выдадуць ягоны пасмяротны зборнік беларускіх вершаў. Глядзіце, вязанка Янкі Лучыны, Івана Неслухоўскага, Пецярбург, 1903 год. Вось, і цікавостка. У тыя часы, яшчэ ж да рэвалюцыі, да першай, нельга было выдаваць кніжкі на беларускай мове. І браты схітрылі. Яны сказалі, што гэта вершы і ўвогуле гэта знакаміты балгарскі аўтар. Цэнзар паглядзеў, ну, мова, здаецца, зразумелая, пры гэтым не руская, ну, балгарынаў мы любім, паважаем. І так у нас з'явіўся першы ў гісторыі паэт нацыянальны балгарскі, які на беларускай мове пісаў. Карацей кажучы, наша гісторыя — это цудоўны сюжэт, нічога прыдумляць не трэба. А вось атрымаўся вельмі, вельмі кранальны. «На могілках» элегія. Ціхі прытулак ад нэнзы людской, як жа прыгожа тут майскім днём. Кветкі адкрылі келіх з расою, пошум зялёны ахутвае сном. А веснавыя крылатыя госці гнёзды звілі над крыжамі магіл. Голле калыша калыскі мілосці, там, дзе надзеі разбіліся ў пыл. Як тут зацішна, не далятае глум гарадскі тут, мовай без слоў. Вечнасць са свету таго прамаўляе рэхам нямых дамавінаў і сноў, і перад зрокам самотных прысутных цені ўстаюць у прадоннай імгле. Здаецца, там голас знаёмага чутны, поціск далоні каханая шле. Смутна, не вернуцца збеглыя хвілі, родныя здані не чуюць нас. Кветка, як духах, цвіце на магіле, камень халодны і вечны, як час. Слёзы, што раптам всплываюць з павекаў, повязь астатняя крэўных душ. Помні надзей і крык чалавека, шчасце складзі тут, як смутак руж. З вежы касцёла, на росах, пад смерцю, звон адплывае ў блакітную даль. Бог быццам кажа: «Прыходзьце, дзеці, прыносьце сюды мне слёзы і жаль». Сонечным бляскам з алтара асвечаны, ён прасцірае над намі далонь, кажа нібы аб прыстанішчы вечным, дзе ў смутку і з болем ты схіліш скронь.